Обласная дзяржаўтаінспекцыя сёння распачала комплекс профілактычных мерапрыемстваў «Велосипедыст». Мэта акцыі – спынення парушэнняў з боку вадзіцеляў двухколавых транспартных сродкаў. До 27 ліпеня інспектары будуць несці службу на найбольш аварыйных і небяспечных участках аўтадарог і вуліц, а таксама каля пешаходных пераходаў. Асаблівая ўвага будзе надавацца бяспецы дарожнага руху ў месцах масавага знаходжання людзей. С пачатку года на дарогах Гомельскай вобласці зарэгістравана 15 дорожно-транспортных здарэнняў с удзелам велосипедистов, у которых 4 человека загинули и 11 атрымали травмы. По вине самих водителей у велосипедов отбылися 4 ДТЗ.